Помнікаў у Полацку, здаецца, на любы густ і колер. Устаноўлены яны і людзям у стагоддзях уславіўшых горад, і тым, каму, напэўна, дарма столькі пашаны ў першай сталіцы краіны. Але акрамя персанальных гістарычных манументаў, у дастатку і іншых, не менш цікавых сваёй арыгінальнасцю і нечаканай настойлівасцю. Пра іх і пагаворым. Многія з манументаў творы апошніх 10-15 гадоў. У 2007 годзе менавіта ў Полацку усталявана першая конная скульптура ў Беларусі. І каму? Славутаму Усяславу Чарадзею. Мудры кіраўнік княжыў 57 гадоў на мяжы 11 і 12 стагоддзяў. Узняў полацкую зямлю на вяршыню велічы і славы. Ён заўсёды быў фігурай таямнічай і містычнай. Мабыць, самы вядомы князь полацкага княства, герой знакамітага слова пра паход Ігаравы і усходнеславянскага фальклору. Сёння Усяслаў імчыцца над Полацкам на кані з паляўнічым сокалам, які ляціць побач, і шкурай ваўка на сядле. Цікава, што помнік стварылі выключна за кошт ахвяраванняў палачан і спонсараў. Помнік Еўфрасіні Полацкай усталяваны ў горадзе ў 2000 годзе. Нябесная заступніца Беларусі прадстае ў манаскім адзенні з крыжам Лазара Богшы ў руках. Унучка Усяслава Чарадзея была першай кананізаванай жанчынай на тэрыторыі Беларусі. Асветніца вяла актыўную грамадскую дзейнасць. Яна заснавала Спаса Еўфрасінійскі манастыр у Полацку. Па яе ініцыятыве была пабудавана Спаса-Преабражэнская царква. Менавіта Еўфрасіні Полацкай належала ідэя крыжа, які потым стварыў Лазар Богша. Паводле легенды, крыж з'явіўся ёй у сне. Гледзячы на помнік, здаецца, што і сёння Еўфрасіння праз стагоддзе дабраслаўляе сваіх землякоў. Помнік Францішку Скарыне, беларускаму асветніку, навукоўцу, перакладчыку, першадрукару, усталяваны ў Полацку ў 1974 годзе. У біяграфіі Францішка Скарыны нямала пакуль невядомых старонак. Аднак тое, што ён нарадзіўся напрыканцы 15 стагоддзя менавіта ў Полацку, гэта факт. І першапачатковую адукацыю Францішак атрымаў таксама тут. Ад бацькоў ён пераняў любоў да гэтага горада і пазней заўсёды казаў пра Полацк з эпітэтам «слаўны». Францішак Скарына пражыў доўгае і яркае жыццё, пакінуўшы след у гісторыі ВКЛ і Еўропы. Сёння кнігі Скарыны захоўваюцца ў самых вядомых бібліятэках кантынента, а помнікі гэтаму вялікаму асветніку упрыгожваюць не толькі беларускія гарады. Помнік Сім'ёну Полацкаму, напэўна, адзін з самых спарэчных помнікаў, які быў адкрыты ў горадзе ў часы незалежнай Беларусі. Так, Сім'ён Полацкі пакінуў глыбокі след у славянскай культуры. Аднак яго асоба для беларускай гісторыі не зусім адназначна. Сім'ён Полацкі. Сапраўднае імя Самуіл Гаўрылавіч Петроўскі Сітняновіч. Нарадзіўся ў Полацку ў 1629 годзе. Атрымаў першакласную па тых часах адукацыю. Быў уніятам, грэка-каталіком па веравызнанні. У 1656 годзе, калі падчас маскоўска-літоўскай вайны войскі ворага з усходу акупавалі тэрыторыю сённяшняй Беларусі, Сім'ён Полацкі прыняў праваслаўе, пастрыгся ў манахі. А ўжо праз некаторы час вершамі вітаў у Полацку акупантаў. Пазней, калі гарады ВКЛ сталі адзін за адным вызваляцца, Сім'ёну Полацкаму нічога не заставалася, як эміграваць у Маскву. Там ён і праславіўся.
Жыў і працаваў пры двары цара Алексея Романова, выхоўваў яго дзяцей. Сім'ён Полацкі складаў вельмі незвычайныя вершы, афармляючы іх у выглядзе зоркі, крыжа ці сэрца. У 17 стагоддзі такое ўменне высока цанілася. Ды і ў іншыя дні вытанчаная славеснасць адукаванага манаха дзівіць уяўленне сучаснікаў. Шкада, што гэты таленавіты асветнік, педагог, палітык, навуковец, пісьменнік, паэт і багаслоў не здолеў паслужыць сваёй радзіме. А вось зусім новы манумент, памятны знак Полацк калыскай беларускай дзяржаўнасці. Адкрыты ў верасні 2017 года падчас святкавання Дня беларускага пісьменства. Помнік нагадвае ладдзю са шчытоў. На іх знаходзяцца партрэты славутых гістарычных асоб. Ад першага полацкага князя Рагвалода і яго дачкі Рагнеды да Усяслава Чарадзея і асветніцы Ефрасіні Полацкай. На адваротным баку скульптар размясціў галоўныя падзеі станаўлення нашай дзяржаўнасці. Акрамя помнікаў, прысвечаных асобам, у Полацку шмат і незвычайных помнікаў. Напрыклад, вось гэты. Ён завецца геаграфічны цэнтр Еўропы. Такіх цэнтраў на кантыненце на сённяшні дзень вядома як мінімум 5. У Літве, Украіне, Польшчы, Славакіі, Беларусі. Але полацкі цэнтр нам бліжэй, проста таму, што свой. Геаграфічныя каардынаты ў бронзе прэзентавалі Полацку 31 мая 2008 года ў рамках святкавання Дня горада. Беларуская версія геаграфічнага цэнтра Еўропы была знайдзена з дапамогай сучасных камп'ютарных праграм, вядома ж, беларускімі навукоўцамі. Алексеем Саламонавым і Валерам Аношка было ўстаноўлена, што цэнтр кантынента размяшчаецца ў 48 кіламетрах на паўднёвы захад ад Полацка, паблізу возера Шо. Але сам памятны знак было вырашана ўсталяваць у цэнтры горада. Яно і зразумела. Тут прыкметней. А гэты знак устаноўлен у гонар літары ў кароткае. Літары, якая існуе толькі ў нашай беларускай мове. Помнік з'яўляецца абсалютна унікальным. Ён адзіны ў сваём родзе, і таму ёсць лагічнае тлумачэнне, бо акрамя беларускай мовы больш ні ў адной мове сусвету не сустракаецца такая літара У нескладовая. Гэта эксклюзіўны сімвал беларускай мовы. Помнік літары ў кароткае ў Полацку, хоць і прысвечаны асобнай літары беларускага алфавіту, але па сутнасці з'яўляецца помнікам культурнай своеасаблівасці ўсяго беларускага народа.